Сёння мы пачынаем вывучаць колеrakарэкцыю ў DaVinci і пачнем з таго, што разбяремся, як увогуле працаваць з колерам у DaVinci. У нас ёсць нейкае відэа на таймлайну, мы пераходзім ва ўкладку колер і бачым поле нодаў. Калі вы яго не бачыце, яно адкрываецца праз вось гэтую кнопку. Уся колеrakарэкцыя робіцца менавіта праз ноды, што яны ўвогуле з сабе уяўляюць. Кожны наш кавалачак відэа ляжыць асобным кліпам вось тут, у поле кліпаў. Калі у нас будзе, напрыклад, 4 відэа, 3, то вы будзеце бачыць тут 3 відэа. І ў кожнага з кліпаў асобнае поле нодаў. Калі вы не бачыце поле вось гэтых кліпаў, яно адкрываецца вот тут. Што мы ўвогуле бачым на полі нодаў? Мы бачым першую ноду, мы бачым дзве рысы, і мы бачым кропку ўваходу і кропку выхаду. Кропка ўваходу — гэта менавіта тое відэа, якое ляжыць на таймлайну, то бок арыгінальнае відэа. Яно падаецца вось сюды, праходзіць праз пэўную колькасць нодаў, у якіх мы робім нейкія змены, і вось сюды, дзе кропка выхаду, падаецца ўжо адкарэктаваны варыянт, які мы і бачым на плейбеку. Яшчэ раз, вось адсюль DaVinci забірае арыгінальны файл. Вы робіце ў гэтых нодах пэўныя змены, праз якія праходзіць гэты файл, і вось тут вось вам на плейбэк аддаюць ужо адрэгаваны варыянт. Нода — гэта такі маленечкі кантэйнер, у які унесена пэўная змена. Мы ставім на працягу сігналу, напрыклад, 5 нодаў. У першай нодзе дадаём святла, у другой нодзе дадаём чырвоных, у трэцяй нодзе завальваем тені, у 4-й, 5-й нічога не робім. Арыгінал відэа праходзіць праз першую змену, праз другую змену, праз трэцюю змену, 4-ю, 5-ю, і бачым, што бачым. Напрыклад, мы ў гэтай нодзе навалім цяпла. У нас з'явілась вельмі шмат аранжавага, і ў наступнай нодзе мы ўжо можам працаваць з гэтым аранжавым колерам. Я зараз маскай выдзяляю аранжавы, вы бачыце, што ўся карцінка выдзелілася, але калі я зараз адключу гэтую ноду, вярнусь сюды, мы бачым, што выдзеленага ўжо няма, бо паколькі я адключыў гэтую ноду, сігнал, які перадаецца тут, змяніўся. Вам пакуль не трэба гэта запамінаць падрабязна, проста каб вы крыху разумелі логіку працы з гэтым полем. Ноды можна адсцёгваць, перацягваць, можна зрабіць вось так. І гэтая нода ў нас зараз будзе зацёгнута. Калі вы вырашылі, што гэтая змена ўсё-такі нам патрэбна, зажимаем Shift, вяртаем яе сюды, і яна зноў падсцёгваецца. То бок мы можам збіраць тут любых канфігурацый і любыя малюнкі. Мы яшчэ ўзгадаем сёння пэўную структуру нодаў, з якой я раю працаваць, асабліва на пачатку вашага шляху. Адключаем ноды мы праз Ctrl-D і ўключаем таксама. Alt-D дазволіць нам уключыць і адключыць усе ноды адразу. Таксама можна пабачыць, што тут ёсць дадатковыя ўваходы ў кожнай нодзе. Сінія — гэта для альфа-каналу. Што гэта такое, патлумачу крыху пазней. Давайте запомнім галоўны прынцып, што адна змена раўно адна нода. Гэта прынцып, па якому трэба працаваць увесь час. Выключэнняў амаль няма. Што гэта азначае? Калі мы, напрыклад, робім баланс, выпраўляем відэа па тэмпературы, напрыклад, вось так, крыху так, не халадней хачу, то гэтая нода застаецца ў нас пад баланс. Далей мы працуем з экспазіцыяй. Напрыклад, хацім больш кантрасту. Зрабілі такі лёгкі кантраст, крыху ярчэй. Гэта ў нас застаецца пад экспазіцыю. Напрыклад, далей мы робім віньетку. Зрабілі, перацягнулі, адцягнулі, і тут у нас віньетка. Далей мы працуем з зялёным колерам. Мы вырашылі, што мы хацім бачыць больш жоўты колер, а не зялёны, больш восень зрабіць нейкую, таму мы ідзем, напрыклад, вось сюды. Зараз зробім груба, але каб вы разумелі. Падцягваем сюды, робім больш восеньскую карцінку. Тут мы папрацавалі зялёны, жоўты. І гэтак далей. Пад кожную змену адводзім асобную ноду. Проста запомніце гэтае правіла і заўсёды яго выкарыстоўвайце. Нават калі вы крыху не разумееце, для чаго гэта, вы будзеце разумець гэта ў працэсе, і гэта правільна. Я ўжо ўзгадваў, што нода працуе з рэзультатам працы папярэдняй ноды. Яшчэ раз узгадаем. Мы вось тут папрацавалі з зялёным, перацягнулі яго ў жоўты. І калі мы зараз, напрыклад, вернемся вось сюды ў баланс і проста адключым зялёны, то мы пабачым, што вось гэтая нода, у якой была даволі жорсткая змена, ужо не працуе, бо у гэтай нодзе мы весь зялёны правалілі. Вам трэба запомніць толькі адно, што ноды паслядоўныя, таму адна змена можа ўплываць на другую. Але ноды могуць быць не толькі паслядоўнымі. Напрыклад, мы разумеем, мы зрабілі нейкі баланс. Давайте крыху цяплей, крыху вось так, такую вячэрнюю карцінку зробім. І мы разумеем, што зараз нам трэба зрабіць лакальную экспазіцыю. Мы хацім дадаць віньетку, мы хацім зацяніць вось гэты вугал, мы хацім высветліць трохі яе капялюш, мы хацім шмат чаго зрабіць, і ўсё звязана са светам. Мы ўжо зрабілі асноўныя змены ў відэа, гэта баланс і экспазіцыю. Увогуле, якасць відэа на 90% залежыць менавіта ад гэтых паказчыкаў, усё астальное гэта стылізацыя, калі казаць груба. І мы разумеем, што ў нас вось тут добра збалансаванае відэа, і нам трэба рабіць лакальную экспазіцыю. І мы можам забраць шмат інфармацыі з аднаго і таго ж месца. Мы робім праз Alt-P шмат паралельных нодаў.
Я думаю, што вы ўжо зразумелі, што гэтыя ноды бяруць інфармацыю адсюль, і змены менавіта ў гэтых нодах адна на адну ніяк не ўплываюць. Яны потым змяшаюцца ў вось гэтым міксеры і пайдуць далей ужо агульным сігналам. І вось зараз у гэтай структуры паралельных нодаў мы можам зрабіць жорсткую віньетку. Тут мы можам яшчэ зацяніць, напрыклад, вось гэты вугал. Можам крыху высветліць яе торбачку. Вось адсюль, напрыклад, мы запусцім нейкі свет, яшчэ і цёплы. Вось так, напрыклад. І вось гэтыя змены усе працуюць менавіта з вось гэтым відэа. Потым яны змяшаюцца тут і пойдуць далей. Як я ўжо сказаў, результат працы гэтых нод змяшаецца ў міксеры і пойдзе далей. Але ёсць яшчэ адна структура, якая візуальна падобная да паралельнай структуры, але працуе крыху інакш. Слоевыя ноды ці слаёвыя, не ведаю, як правільна, дадаюцца праз Alt-L, і вы можаце бачыць, што тут дадаўся іншы міксер. У паралельных нод ён выглядаў вось так. Зараз раблю болей. У слаёвых ён выглядае вось так. І вось менавіта тут праца максімальна падобная да фоташопу. Таму што кожная наступная нода, якія я буду тут дадаваць, кладзецца паверх астатніх. То бок, калі вы зараз бачыце, што у нас ёсць дзве слоевыя ноды, калі я пачну нешта рабіць тут, нічога не зменіцца. Калі я пачну нешта рабіць тут, мяняецца ўсё. Як гэта працуе? Напрыклад, мы працуем з зялёным колерам, тое, што мы ўжо рабілі. Зробім крыху святлей. І вось, напрыклад, мы бярем зялёны, ідзем вось сюды, і робім яе такім кіслотным. Але нам не падабаецца, што дзяўчынка таксама стала зялёнай. Таму мы дадаем наступную ноду. Як вы бачыце, усе змены зляцелі. І на гэтай нодзе маскай выдзяляем менавіта дзяўчынку. Зараз я зраблю гэта груба, толькі для таго, каб вы разумелі працэс. І мы бачым, што дзяўчынка ўжо не выдзелена ніяк. Паколькі ў гэтай нодзе ў нас ёсць маска, уносім нейкія змены, і бачым, што мяняецца менавіта гэтая маска. Мы вырашылі, што мы таксама хацім працаваць з торбачкай. Дадаем яшчэ адну слаёвую ноду. Яна, як вы бачыце, зноў перакрыла результат працы дзвюх папярэдніх нодаў. Але мы тут зараз таксама груба маскай выдзяляем торбачку і бачым, што гэтая нода мяняе колер травы, гэтая нода, якая ляжыць над гэтай нодай, мяняе дзяўчынку, а гэтая нода мяняе торбачку. Вы можете літаральна уявіць сабе аплікацыю, якую робіце са звычайнай паперы, і лісточак на лісточак накладваеце і атрымліваеце вось гэтую структуру нодаў. Давайте зараз абмяркуем альфа-канал. Я думаю, што амаль усе ведаюць пра RGB, Red, Green, Blue. Гэта сігналы, з якіх складаецца наш колер. То бок чырвоны, зялёны і сіні. Але ёсць яшчэ і чацвёрты канал. Альфа-канал, канал празрыстасці. Уявіце сабе нейкую фігурную налепку, якая налеплена на празрыстае шкло, на празрысты кавалак шкла. Вы глядзіце на гэтае шкло, вы бачыце налепку, але тыя кавалкі шкла, якія не залеплены, яны празрыстыя. На іх няма ніякай інфармацыі. Вось інфармацыя аб тых месцах, дзе знаходзіцца налепка, гэта і ёсць канал празрыстасці. То бок RGB нам расказвае пра тое, які павінен быць колер, а канал празрыстасці расказвае, дзе ён павінен быць. І ў кожнай ноды, канешне, ёсць такі канал. Зараз гэтая нода, у якую мы носім, напрыклад, вось такую змену, яна зараз мае альфа-канал, які расказвае пра тое, што на 100% экрану ёсць нейкая інфармацыя. Але калі мы зробім маску, зараз гэтая нода, паколькі мы дадалі ёй інфармацыю па альфа-каналу, яна працуе толькі з той інфармацыяй, якую вось мы выдзелілі. То бок зараз у гэтай нодзе захоўваецца інфармацыя і па нашых зменах па вось гэтай змене, і інфармацыя па альфа-каналу, які мы дадалі. Напрыклад, мы можам яшчэ дадаць вось сюды квадрацік. І вось наш альфа-канал у гэтай нодзе працуе менавіта на гэтыя зоны, якія мы самі вызначылі. І, напрыклад, мы вырашылі, што ў наступнай нодзе нам вось сюды трэба ўнесці пэўныя змены. І мы можам інфармацыю аб альфа-канале, каб не рабіць зноў маскі, каб не рабіць нейкія трэкінгі, перадаць у наступную ноду менавіта праз вось гэты канал. Зараз мы падключылі сюды альфа-канал гэтай ноды. Тут мы зрабілі две маскі, я нагадваю. І тут мы можам працаваць менавіта з тымі ж зонамі. То бок яшчэ раз і прасцей. Калі мы зараз памяняем нешта на гэтай нодзе, яна мяняецца цалкам. Калі мы абмяжоўваем нешта маскай, то мы дадаем інфармацыю аб альфа-канале, каб гэтыя змены працавалі толькі на тую зону, якая нам патрэбна. А мы таксама памятаем правіла, што адна нода, адна змена, і таму, калі мы хацім яшчэ раз працаваць з гэтай жа зонай, мы бярэм другую ноду, перадаем сюды альфа-канал, і тут ужо робім нейкія свае новыя змены. Ёсць вельмі цікавы функцыянал, так званая outside нода. Напрыклад, мы робім віньетку, выдзяляем нашу дзяўчынку, якая збірае гарбатку. Мы яе выдзелілі.
То бок зараз у нас уже ёсць такая кропка фокусу. І мы бачым, што увогуле яна аддзяляецца зараз ад фону, але мы б хацелі героя ўсё-такі падсвяціць, каб ён больш выразна выдзяляўся на фоне. Мы нажимаем Alt-O, і зараз вось гэтая outside нода, яна бярэ альфа-канал адсюль і аўтаматычна разварочвае яго. То бок, калі мы тут працавалі з віньеткай, вось гэтая Alt-O нода, яна будзе працаваць ужо са зваротнай маскай з папярэдняй ноды. То бок тут мы працавалі з віньеткай, тут мы працуем ужо з дзяўчынкай, напрыклад, робім яе больш кантрастнай. І вось так яна ў нас выдзелілася. Зараз бачна, канешне, палі, но мы робім так, каб вы разумелі. Вось гэтыя дзве ноды заўсёды працуюць разам. Калі я зараз адключу гэтую ноду, вы пабачыце, што змена вось гэтай ноды таксама знікла, таму што яна карыстаецца менавіта альфа-каналам гэтай ноды. Яны заўсёды працуюць удзвюх. Тое, што мы зараз зрабілі outside нодай, можна, у прынцыпу, зрабіць і рукамі. Там унутры будзе крыху іншая логіка, але вам зараз гэта не так важна. Мы пераносім альфа-канал, мы ўжо гэта ўмеем рабіць. І тут мы працавалі з віньеткай, тут мы таксама перанеслі проста альфа-канал, таму мы працуем з той жа зонай. Але калі мы зараз перайдзем вось сюды у кей і развярнем праз вось гэту кнопку маску, то інфармацыя, узятая адсюль, развярнецца, і мы працуем з той жа зонай. Давайте яшчэ раз пра альфа-канал, заадно прытрэчым маску. Вось у нас ёсць кавалачак відэа, такі невялічкі. У нас тут дзяўчынка рухаецца, і на пачатку відэа яна была вось тут, а напрыканцы змяшчаецца ўлева. Мы хацім, каб віньетка працавала добра, таму мы спачатку робім віньетку, паніжаем святло, разварочваем маску і пераходзім вось сюды, у трэкінг. Нажимаем гэтыя дзве стрэлачкі і глядзім. Гэта добры кавалак відэа, тут усё зразумела, DaVinci няблага трэчыць гэтую маску. І зараз мы бачым, калі мы будзем перамяшчаць наш плейхед, мы бачым, што маска рухаецца разам з дзяўчынкай. І наша віньетка ўжо будзе не асобным нейкім кругам вісець на відэа і паліцца, а будзе працаваць так кінематаграфічна добра. І калі мы зараз робім outside ноду, паколькі перадаецца адтрэчаны альфа-канал, таксама мы робім больш светлую і больш кантрасную дзяўчынку, і мы будзем бачыць, што гэтая змена таксама застаецца на ёй. Па-мойму, кайф. Кажу вам яшчэ адну спецыфічную ноду, з якой я амаль ніколі не працаваў, але каб вы ведалі, як яна выглядае. Пераходзім сюды. Дарэчы, тут дадаць можна ўсе ноды, але я вам кожны раз расказваю пра гарячыя клавішы. Выкарыстоўвайце іх, гэта хутчэй. Знаёмцеся, Split Combiner Node. Гэта вельмі вузкі інструмент, які вы бачыце тут RGB, тут RGB, і менавіта на RGB. Гэты камбайнер разбівае наш канал. То бок тут ён раздзяляе відэа на 3 каналы, тут мы з кожным працуем. Вось бачыце, мы тут, здаецца, павінны падымаць святло, але мы падымаем святло менавіта чырвонага каналу. Тут павінны падымаць святло, а падымаем зялёны, і гэтак далей. Потым яно тут змешваецца зноў у адзін сігнал і перадаецца далей. Я вам раю паэксперыментаваць, возьміце любое відэа, павыбірайце розныя ноды, паўнасіце розныя змены і проста патрэніруйце тое, як тая ці іншая нода працуюць. І я вам абяцаў паказаць структуру нодаў, з якой я да сённяшняга часу працую, і раю вам на першыя гады яе дакладна. Па гэтай структуры нодаў таксама можна зразумець логіку працы з відэа. Вось тут мы робім баланс. Вось тут мы робім экспазіцыю. Вось тут мы робім лакальную экспазіцыю. Вось тут мы робім лакальны колер. Далей ужо таксама могуць быць паралельныя ноды, можа быць яшчэ нешта. Звычайна тут дадаюцца эфекты тыпу зерня, тыпу нейкіх латаў, тыпу яшчэ чаго-небудзь, што ўжо стылізуе відэа. Карацей, тут мы ўжо працуем над так званым лукам. Да гэтага дабяромся крыху пазней. Вось тут вы бачыце у мяне зараз нода, якая робіць Color Space. У мяне відэа гэта ў арыгінале знята ў S-Log, і менавіта гэтая нода пераўтварае яго ў правільнае відэа. Ну і, напрыклад, тут можам кінуць нейкі дексамалат. Зараз ён тут, канешне, нічога добрага не робіць, але проста для прыкладу. І спачатку любое відэа трэба выправіць па экспазіцыі і балансу. То бок, напрыклад, мы зараз робім кантрасней, святлей, робім крыху цяплей, ну і вось так, крышачку. Вось, і толькі пасля таго, як вы зрабілі відэа годным тут, потым вы ўжо ідзеце раскладваць розныя там віньеткі, потым, калі вы зразумелі, што нам трэба нешта з колерам мяняць, вы пераходзіце вось сюды. Карацей, структура выглядае так. Асноўныя змены, лакальная экспазіцыя, лакальны колер, усё астатняе. Абавязкова паэксперыментуйце самастойна. Я ў свой тэлеграм-канал, спасылка будзе ў апісанні. Я ў свой тэлеграм-канал кіну для вас памятку па ўсіх гэтых нодах. Калі будуць нейкія пытанні, пішыце іх у каментах, пішыце іх у тэлеграм-канале. І я спадзяюся, гэтае відэа было для вас карысным. Мантуйце з кайфам і будзем вывучаць колер.